Ох, бляха, Серёга. Мгм. Ох, зараз гісторыя. Я апошні раз галіўся у снежні 21-го года, акурат у той дзень, калі цягам аднаго дня я з'язджаў з Беларусі. Таму што я думаў, што за мной КГБшнікі сочаць. Мгм. І я выхадзіў з будынку, дзе ў мяне была на той момант студыя, на якой я здымаў відэа. Мне, карацей, я захожу на студыю, там доўгая гісторыя. Я прыехаў на студыю, каб да інтэрнэта далучыцца, таму што я ўжо ведаў, што ў мяне обшук на бацькоўскай хаце. І калі я прыйшоў на студыю, яна ў мяне была ў дзяржаўным будынку. І там охрана. Охрана мяне ведала. І я калі заходзіў, мне охрана такая кажа: Алексей, вас тут шукалі. І я такі, да, окей, а сам іду, думаю, все, піпец. Ну, за мной прыйшлі, дакладна, там обшук быў зранку у бацькоў, дакладна за мной. Я прыйшоў у студыю, у мяне там была машынка, каб раўняць бораду. І я